2 і 3 сакавіка прэм'еру камедыі «Французская вячэра» прадставіць Гомельскі абласны драматычны тэатр. Пастаноўка прымеркавана да міжнароднага жаночага дня. Гледачы ўбачаць, як сямейнае жыццё французскай пары ператвараецца ў клубок з інтрыг, прытворства і здрад. У аснове спектакля адна з самых паспяховых п'ес знакамітага камедыёграфа Марка Камалеці «Піжама на шасцярых». Упершыню яна была пастаўлена ў Парыжы ў 1985 годзе і вытрымала 900 паказаў. Пасля гэтага яе пераклалі на іншыя мовы. Гомельскую пастаноўку рыхтуе мастацкі кіраўнік Чарнігаўскага абласнога акадэмічнага ўкраінскага музычна-драматычнага тэатра імя Тараса Шаўчэнкі Андрэй Бакіраў. Мы ўжо давно вынашывалі план о создании такого совместного творческого проекта, когда бы один и тот же спектакль шел на сцене Гомельского театра и Черниговского. Эта пьеса у нас живет уже много лет на нашей сцене. И вот как бы мы пришли к такому обоюдно согласному решению, что все-таки мы сделаем своеобразную копию Гомельской спектакля, для того, чтобы через какое-то время проката актеры из Чернигова приехали и могли играть в Гомельском спектакле, а часть актеров из Гомеля приехала бы в Чернигов.